папросту грошаў не хапае у сістэме адукацыі. Там калі глядзець па выдатках ад валавога ўнутранага прадукта на адукацыю, ну нібыта там 4,5%, можа трохі болей, ну гэта выглядае нармальна. А калі браць абсалютныя грошы, ну гэта просто без слёз на гэта глядзець немагчыма. Ну вось тыя ж самыя школы, я, здаецца, прыводзіў уже гэты прыклад, у гарадскіх школах на навучэнне аднаго школьніка 10 каля $900 на год. А у вясковых школах болей, там можа даходзіць до 2000, бо звязана з тым, што вось трэба школьнікаў вазіць, і класы малыя, усё гэта зразумела. То бок, ну, вось лічба паміж 1000 і 2. А у краінах, якія ўваходзяць у арганізацыю эканамічнага супрацоўніцтва развіцця, сярэдняя лічба гэта $12,000. У Люксембургу яна, здаецца, там даходзіць до 24. У суседзяў Беларусі, у Латвіі, Літве, Польшы дзесьці там 8,5–9 тысяч. Вось і ўсё. І тут што не рабі, ну вось калі $1000 на вучня, з гэтым нічога нармальнага не зробіш. Вось у чым справа. Я зараз просто на памяць не памятаю, колькі ў нас прыходзіцца на аднаго студэнта, но калі вось параўноўваць з еўрапейскімі лічбамі, зноў жа такі гэта выглядае просто, ну, без слёз на гэта глядзець немагчыма. Ну і тут жа ўсё, гэта не толькі там выдаткі на будаўніцтва, на абсталяванне, гэта выдаткі на заробак выкладчыкам і прафесарам, а заробкі, даруйце, ну гэта просто абраза чалавечай годнасці, інакш не скажаш.